якую мне выбрать? И гэта падабаецца, и гэта, и тая. Вось гэта я придумала, так придумала. О, Кася разумница. Ніхто б до такого не додумаўся. А Кася, калі ласка. Зараз я возьму адразу некалькі ручек. Вось будзе карціна ды карціна. Кася, прывітанне. Добрай раніцы ўсім. Прывітанне, Лесик. Ой, что тут такое? Ну, Лесик, аккуратней, калі ласка. Я аккуратно. Коробка тяжкая, а мне нечто перешкоджае її штурхать. Касик, это ты тут столько ручек раскидала? Я и не раскидала. На что их тут столько? Трэба. Я писать буду, только не ведаю, якой ручкой. И ляжать яны тут, каб я вызначиться могла. Вызначайся хутчэй. Мне трэба шмат месца на нашем столе. На что? Книги раскласти. Ой, и зноў ты со своими книгами. Усім добрай раніцы. Прывітанне, Ваня. Салют, Иван. А што гэта у вас тут за вэрхал? Вось і я про тое ж кажу. А гэта пытанне да Лесіка. Гэта ён нарабіў. Мне ўжо, шчыра кажучы, надакучылі яго коробкі. У коробцы книги и вельмі цікавыя. Лесик! Кася, Лесик, перастаньце сварыцца самай раніцы. Стол у нас вялікі, усім павінна месца хапіць. Мае ручкі зусім мала месца займаюць. Мае книги таксама. Я з іх 100 зраблю. Всё, няма калі мне размаўляць. У мяне справы. Значит так, возьму синюю, белую и... Кася! Не перашкаджай! Я не перешкоджаю, я... Лесик, Кася попросила не перашкаджаць. Хай яна сваёй справай займаецца, а мы пакуль мультфільм паглядзім. Мультфильм? Без мяне? Ты ж казала, у тебе справы. Я уже скончила их. Скончила? А калі ты паспела? Я ўсе справы раблю хутка і якасна. Ну тады будзем разам глядзець мультфільм. Мультик поглядели. Будем гулять? Можно книжку якую-небудь почитать? У меня их шмат. Лесик, обовязково. Только не зараз. Зараз мы будем гулять. Так, Лесик, мы обов'язково почитаем книжку, якую ты нам пораєш. А зараз... Гулять. Кася, чекай. У мяне крыху іншая прапанова. Якая? А вось якая. Трэба ўпісаць у пустыя клеткі патрэбныя літары. О, з задавальненнем. Кася, ты з намі? О, як же. Я так само такие задания люблю. Вось і добра. Пачынаем? Пачынаем. Толькі хочу вам даць одну падказку. Тут схаваліся назвы беларускіх гарадоў. А я ведаю, які горад у верхнім радку. Гаварым? Гомель. Ага. Далей я. Давай. А я ведаю, які горад схаваўся ў ніжнім радку. Гэта не Свіж. Малайчына, Касечка. Правильно, не Свіж. Далей. Мне здаецца, я ведаю горад на літару «Р». Называй. Хвіліночку. Рэчыца. Выдатна. А можна я далей адгадаю? Калі ласка, але пасля я. Жлобін. Жлобін. О, падыходзіць. Я чула такую назву. І я. Вось і цудоўна. Кася, ты далей. Ой, цяжка. Нічога не могу придумать. Ты не придумывай, то вспоминай. ТБРШ. Не ведаю, не памятаю. Не засмучайся, Лесик тобі дапаможа. Давай. Добрашу. Ой, я не ведаю. Не могу згадать. Тады я скажу. Город на літару «Д» называется Добруш. О, Чули такую назву? не. Зато вы цяпер ведаеце, што на Беларусі такі горад ёсць. Дзяўчынкі і хлопчыкі, калі нехта з вас жыве ў Добрушы, напішыце, калі ласка, Касе і Лесіку пра свой горад. Нам будзе вельмі цікава прачытаць пра яго. Адрас памятаеце? А мы нагадаем. 220 8
807, город Минск, улица Макаёнка, 9, программа «Добра рано». Правильно, але у нас застаўся яшчэ один горад. Падумайце, якіх літар не хапае. Ой, гэта не ведаем. Не ведаем. Ведаеце, толькі менавіта не вельмі добра. Гэта горад Ашмяны. Ашмяны? Здаецца, я ўсё ж нешта чуў пра гэты горад. Вы можете знайсці інфармацыю пра яго ў інтэрнэце, прачытаць і запомніць. Я так і зраблю. І я. І я таксама. Ваня, а ты што, не ведаеш пра гэты горад? Шчыра сказаць, я вельмі мала пра яго ведаю, таму таксама пачытаю з цікавасцю. Но пасля разумовай размінкі можна і мультфільм паглядзець. Ура! Мультфільм. Кася, Лесик, а вы памятаеце, што неяк вы прасілі нашых гледачоў даслаць правільны адказ на загадку? Ой, і праўда. Давайте гэты момант узгадаем. Сінявокая кветка у полі расце, падабаецца дзеткам і радасць нясе. Падабаецца дзеткам і радасць нясе. Не ведаем. Не ведаем. Дзяўчынкі, хлопчыкі, а вы ведаеце? Намалюйце адказ і дашліце нам свой малюнак. Ой, якая я ў той праграме прыгожая. Ты, Кася, заўсёды такая. Дякуй. Глядзіце, што ў мяне ёсць. Пісьмо. Так, і даслала нам яго Сабіна Федотова з Віцебскай вобласці. Сабіне 5 гадоў. У школу яна пакуль не ходзіць, але ўжо ўмее пісаць друкаванымі літарамі. Малайчына, Сабіна. А малюнак Сабіна даслала? Так, даслала. Таму, Сабіна, чакай падарунак ад Касі і Лесіка за правільны адказ, які ты даслала да нас першая. Віншуем цябе. А зараз для цябе, Сабіна, і для ўсіх вас, сябры, цікавы мультфільм. Ну вось незаўважна праляцеў час, і нам трэба развітвацца. Жадаем усім выдатнага, цёплага, сонечнага дня. А мы з вами хутка сустрэнемся зранку У нашым добраранку! Да сустрэчы!